Беларусы, прямо зараз адбываецца чарговы палітычны фарс, дакладней палітычнае непаразуменне. І ўсё гэта мы хочам прадаць, мы гэта дымсілы, нашим донарам, заходнім партнерам і беларускаму народу як дэмакратыю. На выбарах спікера ў Координацыйную раду Беларусі, таго, хто павінен заняць месца Мельнікавай, дэлегатаў пазбавілі галасоў. Нават тых, хто прагаласаваў за кагосьці з дэлегатаў, наўпрост кінулі ў агульны спісак без адказу на пытанне, за каго прагаласаваў канкрэтны дэлегат. Абурыўшись таким свавольствам, Координацыйную раду пакінуў Сергей Кідышка. Ну і відавочна, што лідыруе, перамагае на гэтых выбарах кандыдат па імені супраць усіх. Толькі вось голаса супраць усіх дэлегатаў таксама пазбавілі, дадаўшы вельмі цікавы пункт «устрымацца». То бок мы і голас твой дадамо ў агульны спіс, і выбары збіраемся прызнаць. А вось колькасць дэлегатаў, якія не падтрымліваюць ніводнага з прапанаваных кандыдатаў у спікеры, схаваем. А гэты КР павінен самараспусціцца, каб адбыліся новыя сумленныя выбары. Але вось толькі ёсць пытанне, а ці патрэбны яны народу, ці патрэбны яны беларусам? Мне падаецца, што не. Але калі за фарс плацяць, мы будзем яго імітаваць. Так, калегі?